Вечар усім. Прывітанне, Яначка. Прывітанне! Мы гуляць разам будзем, як дамаўляліся. Не, Буслік, гуляць з табой я не магу. О, а чаму? Мы ж хацелі. Ты што, не бачыш, што ў мяне крыльцы? Бачу. І няўжо не разумееш, што я цяпер не Яна? Я сапраўдны матылёк. Ух ты. Ты б лепш не стаяў тут без справы, а прынёс мне кветку. А якую? Якую-небудзь прыгожую. Побач з матыльком заўсёды павінны быць прыгожыя кветкі. Зразумеў. Нясу. Нясі! Ой, трошкі не звыкла, але так прыгожа. Яначка, я самую прыгожую выбраў. Правільна, адразу б так. А зараз можам пагуляць разам. Ну, Буслік, я ж цяпер матылёк, а матылькі гуляюць толькі з матылькамі. Яначка, а калі я стану матыльком, будзеш са мной гуляць? А як ты ім станеш? А таксама крыльцы прычаплю. У мяне ёсць. Зараз прынясу. Буслік, стой! А, Проста прычапіць крыльцы мала. Чаму? Таму што гэта будзе несапраўдны матылёк. А як стаць сапраўдным? О, спачатку трэба пабыць вусенем. Ой. Потым закруціцца ў кокан і стаць кукалкай, а ўжо пасля можна і з крыльцамі матылька красавацца. Яначка, я гатовы. Ну, тады ты, вусень, Ой. пачынай есці. А што есці? Усё, што з зялёнымі лісточкамі. І кветку? Так, а я буду лятаць побач, махаць крыльцамі і кветачку ратаваць. Ну, давай, давай, пачынай. Я не магу. Гэта ж такая прыгожая кветка, як я магу есці яе лісты? Ну, ты ж хочаш стаць сапраўдным матыльком? Еш! Ну, добра. Вусень, што ты робіш? Ем. Ой, а хопіць, ідзі кукалкай лепш станавіся. А як? У кокан закручвайся. Добра. А вусенем мне можна ўжо не быць? Можна, цяпер ты кукалка. Ага. Добры вечар, сябры мае. Прывітанне, Палінка. Ой, Яначка, якія ў цябе прыгожыя крыльцы. Дзякуй, Паліначка, я вельмі старалася. Ой. Ой, хто гэта? Ды гэта ж Буслік, ён таксама хоча матыльком стаць. Вусенем ужо пабыў, цяпер ён кукалка ў кокане. Буслічак, табе, напэўна, нязручна. Вельмі нязручна, але нічога, я пацярплю. Вось і правільна, ты ж хочаш стаць матыльком. Да, мне вельмі, вельмі спякотна. Але ж дзеля сяброўкі я стараюся. Старайся. Дзеля якой? Дзеля Яначкі. Яна папрасіла мяне сапраўдным матыльком стаць. Вось я і раблю ўсё, як яна сказала. Ой, мне гаварыць цяжка, прабачце, буду маўчаць. Давай я цябе разматаю. А, ні ў якім разе. Тады з мяне сапраўдны матылёк не атрымаецца. Ой, не ведаю, як матылёк, а хворае птушаня ўжо перад намі. Не. Буслік, Ну, я раскручвайся. пацярплю. Не-не-не-не-не. Паліначка, ён сам так вырашыў. Няхай яшчэ ў кокане пасядзіць. Ага, толькі я буду маўчаць. Я трошкі пасплю, бо так спякотна. Што? Буслік, выходзь з кокана. А? Вось так. А? Ой. Усё? Усё. Можна ўжо крыльца матылька чапляць. Я дазваляю. Я пабег. Яначка, ну ты выпрабаванне дала бусліку. Усё ж па-сапраўднаму. Ой. Ну як? Цудоўна! Не хужэйшы за мае. Яначка, а ты таксама спачатку была вусенем, а потым у кокане сядзела. Это я? Ну, я хацела, але вырашыла адразу матыльком з крыльцамі стаць. А бусліка тады чаму ў кокан пасадзіла? Ён сам захацеў. Ух ты! Я ж табе паверыў. Думаў, ты ўсё пра сапраўдных матылькоў ведаеш. Давайте дамовімся, што такія складаныя, нават небяспечныя заданні мы адзін аднаму даваць не будзем. Можна было адразу красавацца з крыльцамі. А чаму не? Можна! Ну тады, Паліначка, вучы нас сапраўднаму танцу матылькоў. Калі ласка. Селі на кветачку і пераляцелі. Селі, пераляцелі. А зараз мотылькі могуць трошкі адпачыць і паглядзець мультфільм. Ой, ну а зараз усім малым час мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. А матылькам. І ім таксама. А потым паляцім глядзець самыя кветкавыя сны. Абавязкова. Дабранач, маленькія. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.